Большасць гомельцаў ведаюць пра плошчу Леніна, плошчу паўстання, але вось пра плошчу Перамогі могуць прыгадаць не ўсе. А між тым яна знаходзіцца ў самым цэнтры нашага горада, перад абласной бібліятэкай, каля будынка адміністрацыі чыгуначнага раёна, і пра яе сёння пойдзе размова. Справа ў тым, што на днях з'явілася інфармацыя аб тэндэры на добраўпарадкаванне гэтай тэрыторыі і ўсталяванне менавіта тут памятнага знака братам Лізюковым. Іх было 3, яны былі ураджэнцамі Гомеля, і ўсе 3 загінулі у баях Вялікай Айчыннай вайны. Яўген Лізюкоў праславіўся тым, што дапамагаў развіваць партызанскі рух на Міншчыне. Александр Лізюкоў быў генерал-маёрам і танкістам, загінуў у 42-м годзе. А вось Пётр загінуў ужо ў 45-м годзе, быў артылерыстам. Гэта цікавая навіна выклікала вельмі актыўнае абмеркаванне сярод гомельскай грамадскасці. І сёння я распавяду чаму. Па-першае, візуалізацыя таго памятнага знака, які насамрэч будзе сапраўдным помнікам усім 3 братам у поўны рост з бронзы, хутчэй нагадвае па сваім выкананні нейкі помнік для маленькага райцэнтра, але зусім не для паўмільённага горада. Гэты пандус, гэтыя прыступкі, зноў жа, навошта рабіць пандус з агароджай? Чаму проста адразу не зрабіць усё на адным узроўні з зямлёй? Усё роўна пастамент высокі, будзе бачны гэты помнік з усіх кропак. Другая прычына – гэта вялізны кошт. Так, на распрацоўку дакументацыі, на добраўпарадкаванне тэрыторыі, асвятленне, усе працы разам з памятным знакам пойдзе 610 тысяч беларускіх рублёў, а крыніца фінансавання будзе мясцовы бюджэт. У пераліку на даляры гэта складае прыкладна 282 тысячы. Можа здавацца, што сапраўды можа столькі сёння помнікі ў крамах і каштуюць, але спадарства ў мінулым годзе ўсёй Беларусю збіралі разам праз краўдфандынг грошы на ўсталяванне помніку Тадэвушу Касцюшку ў заходнебеларускім мястэчку Косава. І вось увесь помнік у поўны рост, бронзавы, разам з усталяваннем і перавозкай абышоўся ў 13 тысяч даляраў. 13 тысяч і 282 тысячы даляраў. Можа быць такая сума вялізная, таму што братоў тут 3. Але нешта падказвае, што прычына не толькі ў гэтым. Па-трэцяе, здзіўляе адсутнасць інфармацыйнага суправаджэння падобнага рашэння. У чарговы раз мы пераконваемся, што ўсе буйныя рашэнні, якія змяняюць наш горад, прымаюцца за зачыненымі дзвярыма, і з грамадскасцю аб гэтым не раецца, і інфармуюць яе часта нават постфактум. Гэта заганная практыка, і яна яшчэ больш адмяжоўвае нашу ўладу ад людзей. Па-нармалёваму было б, калі б патлумачылі, чаму з усіх альтэрнатыўных помнікаў абралі менавіта помнік братам Лізюковым, чаму такая вялізная сума на гэта ўсё неабходна, і чаму наогул не было грамадскага абмеркавання, чаму ніхто не пытаўся ў гараджан, а як бы яны хацелі ўвекавечыць перамогу Вялікай Айчыннай вайне, Другой сусветнай вайне ў сваім горадзе. А дарэчы так, чаму не было грамадскага абмеркавання, чаму ўсе рашэнні зноў прымалі за зачыненымі дзвярыма? Гэтую сітуацыю трошкі дапамог патлумачыць старшыня беларускага таварыства аховы помнікаў гісторыі і культуры Антон Остапович. У каментарах пад навіной аб усталяванні ў Гомелі помніка братам Лізюковым ён патлумачыў, што калі б гэта назвалі афіцыйна ў дакументацыі помнікам, то гэта давялося б узгадняць яшчэ на рэспубліканскім узроўні. А паколькі гэта ўсяго толькі памятны знак, то можна проста вырашыць гэта ў аблвыканкаме. Такая схема дазваляе вельмі хутка і ціхенька засвойваць вялізныя сумы з нашага бюджэту і не раіцца з гараджанамі аб тым, якім яны хочуць бачыць свой горад. Атрымліваецца, што наш горад належыць толькі чыноўнікам, а не яго жыхарам. Гэта іх памяць, гэта іх помнік будзе. Пры гэтым, як магла б выглядаць нармалёвая працэдура ў дадзеным выпадку, гэта калі б арганізавалі публічны конкурс на збор разнастайных прапаноў, каму тут паставіць помнік, потым правесці конкурс таксама сярод скульптараў, якім будзе выглядаць помнік канкрэтнай гістарычнай асобе альбо нейкай тэме. Я перакананы, што ў такім выпадку мы б атрымалі значна больш варыянтаў, сярод якіх можна было б выбраць, і падвысіўся б узровень гэтых прапаноў. Але гэта ўсё вельмі складана арганізаваць нашай уладзе, таму яны карыстаюцца старымі, добрымі, праверанымі метадамі. Калі ўсё вырашылі ў кабінеце ў сябе, з насельніцтвам не параіліся, паставілі помнік, засвоілі бюджэтныя сродкі, ўсё ціп-топ. Чацвёртым пунктам я наогул хацеў бы пагаманіць пра помнікі Другой сусветнай вайне ў Гомелі. Так, у нашым горадзе сапраўды вялізная колькасць разнастайных барэльефаў, памятных дошак і нават помнікаў, звязаных з гэтай трагічнай падзеяй у нашай гісторыі. Але большасць з іх ухваляюць толькі герояў, партызанаў, партыйных дзеячоў. Пры гэтым важна разумець, безумоўна, на вайне было месца і подзвігу, і гэта сапраўды часта прыклады, на якіх можна шмат чаму навучыцца і ў наш час. Але вайна гэта не толькі героі, бляск медаляў і эйфарыя ад перамогі. Вайна гэта ў першую чаргу боль, пакуты, слёзы і зламаныя чалавечыя лёсы. Але, на жаль, гэты аспект у нас апошнім часам усё больш адыходзіць на другі план. Часта інфармацыя
інфармацыйны шум, які ствараецца вакол тэмы перамогі ў другой сусветнай вайне, стаіць такі, што шмат хто ўспрымае вайну як нешта крутое, як нешта такое, што калі што мы можам нават паўтарыць. І якраз помнікі ў гэтай сітуацыі маглі б штодня нагадваць нам аб тым, што вайна гэта не толькі герой. Пры гэтым у гісторыі Гомеля ў другую сусветную вайну хапае трагічных старонак, якім таксама можна было б прысвяціць нейкія скульптурныя кампазіцыі. Мы дагэтуль надзвычай мала ведаем пра тое, як у 41-м годзе Гомель захапілі, колькі чалавек тут было ўзята ў палон, які лёс чакаў як цывільнае насельніцтва, так і ваеннапалонных. Мы абсалютова нечуллівыя да трагедыі беларускага габрэйства, да лёсаў гомельскіх габрэяў, якіх ужо ў першыя тыдні пасля акупацыі чакаў трагічны лёс. Мы надзвычай мала ведаем пра тое, што адбывалася ў горадзе падчас акупацыі. У нашай калектыўнай памяці абсалютова адсутнічае нямецкі перасыльны лагер Дулах-121, які знаходзіўся ў самым цэнтры нашага горада. Там, па падліках некаторых гісторыкаў, за часамі акупацыі былі знішчаны дзесяткі тысяч чалавек. Але сёння аб гэтым сведчыць толькі невялічкі барэльеф на будынку фабрыкі 8 сакавіка. Канешне, у масавай свядомасці ён знікае на фоне герояў, партызанаў і нават таго ж самага танка, які займае цэнтральнае месца. І цяпер на плошчы паўстання часцей за ўсё адбываюцца разнастайныя кірмашы з шашлыкамі. У выніку трагедыя ўсё часцей замяняецца бравадай і захапленнем ад вайны. Хаця, канешне, на гэтую тэму можна было б правесці некалькі краязнаўчых канферэнцыяў, выдаць сапраўды файныя даследаванні па тэме акупацыі Гомеля, аб тым, праз што давялося прайсці мясцоваму насельніцтву. Але за апошнія гады ў нас значна больш сродкаў было затрачана на выданне таўсценных фотаальбомаў аб тым, як цудоўна жывецца ў Гомельскай вобласці, як файна працуе наша эканоміка. Так даўно я звяртаўся да намесніка кіраўніка нашага гарвыканкама Віталя Геннадзевіча Атаманчука з пытаннем аб тым, чаму б у Гомелі не правесці нейкую канферэнцыю, не выдаць зборнік па тэме да румянцаўскага Гомеля, бо гэта тэма вельмі мала даследаваная. У адказ на гэта мне напісалі, што на гэтую тэму можна знайсці дзесяткі выданняў у бібліятэках нашага горада, хаця насамрэч яны вельмі састарэлыя і, канешне, гарвыканкам мог бы дапамагчы развіваць гэтую тэму. Так гэта сярэднявечная гісторыя Гомеля, а як я ўжо сёння паспеў патлумачыць, у нас надзвычай вялізная колькасць белых плямаў па больш новым перыядзе нашай гісторыі. Падводзячы вынікі па гэтай тэме, даводзіцца канстатаваць, што на сённяшні дзень рашэнне аб усталяванні ў цэнтры нашага горада на плошчы Перамогі памятнага знака братам Лізюковым было прынятае за зачыненымі дзвярыма без уліку голаса грамадскасці. Ніхто так і не патлумачыў публічна, чаму выбар паў на братоў Лізюковых і чаму нейкія іншыя кампазіцыі, якія б неяк адлюстроўвалі перамогу ў другой сусветнай вайне, болі, пакуты, праз якія давялося прайсці нашым продкам, чаму гэта ніяк не знайшло свайго адлюстравання ў нейкім помніку. Мы бачым, што інфармацыйнае суправаджэнне ўжо прынятых рашэнняў з боку нашага гарвыканкама знаходзіцца на надзвычай нізкім узроўні. Замест адкрытых сустрэч і публікацый на гэтую тэму нам даводзіцца вышукоўваць звесткі ў тэндарах. Між тым размова ідзе пра тое, што датычнае ўсіх нас і пра тое, што істотна зменіць знешні выгляд цэнтра нашага горада. Здзіўляе надзвычай высокі кошт усталявання гэтага памятнага знака братам Лізюковым, асабліва калі параўноўваць яго з усталяваннем помніка Тадеушу Касцюшку, дзе кошт быў у разы ніжэйшы. Але гэта вынік той заганнай сістэмы прыняцця, зацвярджэння і рэалізацыі потым бюджэтаў у нашых гарвыканкамах. Гэта сістэма надзвычай закрытая, адпаведна, любы кантроль з боку простых гараджан фактычна выключаны. Менавіта праз гэта мы потым і атрымліваем такія выпадкі, калі ў нас хорошую плітку мяняюць на цудоўную на вуліцу Савецкай і перадаем, канешне, прывітанне цудоўнай гомельскай алеі падземных туалетаў на нашай набярэжнай. Эстэтычны і сэнсавы ўзровень таго, што нам прапануюць, таксама здзіўляе. Пандус, 3 прыступкі, вельмі простая кампазіцыя. Гэта не ўзровень паўмільённага горада, які роўны па колькасці насельніцтва і сваім патэнцыяле англійскаму Ліверпулю альбо нямецкаму Штутгарту. Мы заслугоўваем лепшага. Я перакананы, што нашы архітэктары, дызайнеры і скульптары здольны на нашмат лепшыя праекты, чым вельмі просты помнік, 3 прыступкі і нейкі убогі пандус. Мы проста рызыкуем атрымаць чарговы вялізны помнік памяці без рэальнай памяці.
Но каб не быць толькі тэарэтыкам, я звярнуўся на прамой тэлефоннай лініі ў мінулую суботу да Віталія Геннадзевіча Атаманчука і попрасіў яго даць мне адказ на 3 наступныя пытанні. Чаму не было грамадскіх абмеркаванняў у сувязі з усталяваннем тут гэтага памятнага знака? Хто менавіта з чыноўнікаў нашага гарвыканкама прымаў гэтае рашэнне? Ці былі нейкія альтэрнатыўныя варыянты усталявання тут помніку менавіта братам Лізюковым і чаму ад іх адмовіліся? Паглядзім, што мне адкажуць на гэтае пытанне, бо папярэдні досвід камунікацыі са спадаром Атаманчуком паказваў, што ён некаторыя пытанні любіць апускаць і на іх не даваць нейкага ўцямнага адказу, а некаторыя трактуе ў вельмі своеасаблівай форме. Но ва ўсім астатнім, можа быць, я памыляюся, можа памятны знак за 282 тысячы даляраў з такім узроўнем добраўпрадкавання гэта тое, што заслугоўвае наш горад. Пакідайце аб гэтым свае каментары пад гэтым відэа, не забывайцеся падпісвацца на канал, каб быць у курсе далейшых відэа. Усяго найлепшага.